Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку! Сябри, сьогодні я віншую вас з вельми значним святом! І що за свято ти на гэты раз адшукав, разумнік? Сьогодні ва усім світі адзначається День Зроку. Саправды, гэта вельми важное свято, бо зрок дає нам самую вялікую колькасць інформації про тое, що знаходиться вакол нас. О, які ты разумний, Лёша! Усе правильно ты кажеш, малайчына! З допомогою зроку ми доведваємося, якого кольору предмети вакол нас. Великі яны чи маленькі, рухаються чи ні. Зрок дозволяє нам читати, назирати за з'явами природи. І глядіть нашу самую цікаву і познавальну програму. Вока – вельми важний орган, тому природа добре поклопотілася про його. Брови обороняють наші очі від поту і дажджу, віки затримлюють пил, навіть сльози виконують свою важну роль. Гэта яще якую? Яни увесь час увільгатняють очі і не дають їм пересихати. Коли у природі усе так добре придумано, значить, ми можемо не клопотіться про своє очі. А вось і не, Кася. Сапсовать зрок на самой справі зусім не складано. Коли, наприклад, читати при дрэнным освітленні, вочкам гэта зусім не подобається. На жаль, я зрозумів гэта поздно, тому і вимушены носити окуляри. Я заўсёды ведала, што много читати шкодна. Шкодна рабіць гэта у непадыходзячых умовах. Кася, але не менш шкодна доўга сядзець за камп'ютарам ці ў тэлефоне і бясконца глядзець тэлевізар. Хлопчыкі, хопіць палохаць нашых гледачу. Яны зараз возьмуць і як выключыць тэлевізар. Для каго мы тады будзем добраранак весці? Калі кожную раніцу глядзець нашу праграму, а ўвечары калыханку, зроку гэта не пашкодзіць. А яшчэ, каб зрок заставаўся выдатным, трэба чытаць і пісаць за сталом і пры добрым асвятленні. Калі вы займаецеся, сябры, кожныя 20 хвілін рабіце перапынак, каб даць адпачынак вачам. І абавязкова рабіце практыкаванні для зроку. Іх шмат у інтернеце. Адшукайце тыя, якія вам больш падабаюцца. А я ведаю яшчэ адно правіла здаровых вочак. Нельга церці іх брудными руками. І ні ў якім разі не трэба да вочак падносіць вострыя прадметы. А яшчэ нельга забывацца на вітаміны. Вочкі вельмі любяць, калі вы ласуецеся карыснай і смачнай морквай. Сябры, калі вы выконваеце правілы, якія мы зараз пералічылі, за свой зрок можаце не хвалявацца. Ну, а зараз прапаную адзначыць дзень зроку праглядам цікавага ранішняга мультфільма. Не хвалюйцеся, не вельмі доўгага. Так што уладкоўвайцеся зручней. Толькі на дастатковай адлегласці ад тэлевізараў. А я ўключаю мультфільм. Сябры, у мяне вельмі важнае пытанне для тых, хто наведвае дзіцячы садок. Вам падабаецца бавіць там час? Гляджу, сябры адказваюць па-рознаму. Некаторым падабаецца, а некаторым не вельмі. А чаму ты пытаешся, Лесі? Бо у мяне ёсць сакрэтная інфармацыя. Толькі аказваецца, многія дарослыя зайздросцяць дзеткам і таксама жадаюць наведваць садкі. Ты выдумляеш? Ніколечкі. Я прачытаў, што існуе нават дзіцячы садок для дарослых. І што, туды не пускаюць дзяцей? Не, уваход у гэтую установу дазволены толькі тым, каму споўнілася 16. Ой, як смешна! Нічога смешнага, Кася. Ідэя даволі сур'ёзная. Садок прыдумалі, каб дарослыя людзі маглі на некаторы час забыцца на свае праблемы і зноў пабыць дзецьмі. Пагуляць у пясочніцы, пабудаваць штосьці з канструктара, памаляваць і паслухаць казкі. Хочаш сказаць, што сур'ёзныя дарослыя збіраюць вежы з каляровых кубікаў і размалёвуюць дыназаўру? А яшчэ проста весела праводзяць час з сябрамі. Што? І спаць дарослыя кладуцца ў дзень? А, я ведаю, што многія дзеткі не любяць дзённы сон у садках. Абавязкова кладуцца, Кася. Режим дня у садку для дарослых такі ж, як у звычайным дзіцячым. А што? Цікавая ідэя.
Я, магчыма, таксама б наведаў свой дзіцячы садок. Там было весела. Лёша, для дарослага садка ты яшчэ маленькі, а для звычайнага ўжо вялікі. Так што табе застанецца толькі зайздросіць тым нашым гледачам, якія сёння адправяцца ў свае садкі. Ну, у школе мне таксама падабаецца. Але шчыра кажучы, часу на размовы з сябрамі ды гульні бывае малавата. Добра, што з раніцы мы сустракаемся і бавім час разам. І паказваем усім жадаючым цікавыя ранішнія мультфільмы. Так што запрашайце да экранаў сваіх бацькоў і нават бабуль з дзядулямі, сябры. Зараз яны могуць на некаторы час уявіць сабе маленькімі і паглядзець цікавую мультыплікацыйную гісторыю. Про што ты шкадуеш, Кася? Летнія канікулы даўно скончыліся, і далёкае цікавае падарожжа можна запланаваць толькі на наступнае лета. А да лета яшчэ чакаць і чакаць. Кася, далёкае падарожжа сапраўды здзейсніць у хуткім часе будзе складана. Але і ў нашай краіне можна знайсці шмат дзівосных мясцін. І на такія экскурсіі хопіць аднаго дня. А што? Гэта цікава. Лесік, раскажы падрабязней, куды ты прапануеш адправіцца? Напрыклад, аматарам даўніны варта наведаць Ліду, адзін са старэйшых гарадоў Беларусі, заснаваны ў 1323 годзе. А я быў у Лідзі, там вельмі прыгожы і цікавы старажытны замак. Правільна, з лідскім замкам звязана мноства легенд і цікавых гісторый. Так што сумаваць наведвальнікам дакладна не прыйдзецца. Замак? О, гэта тое, што я люблю. Запомніла. А куды яшчэ можна адправіць на экскурсію? Каб недалёка і цікава. Тым, хто любіць даведвацца, як атрымліваюцца розныя рэчы, спадабаецца экскурсія на шклозавод. Ого, можна на свае вочы ўбачыць, як атрымліваюцца розныя шкляныя рэчы? Менавіта, вытворчасць крыштальных і шкляных вырабаў нагадвае чароўную майстэрню. Вельмі цікава назіраць за тым, як сапраўднага полымя пад рукамі майстроў з'яўляюцца шкляныя постаці самых розных форм і колераў. О, а сапраўды? Як шкло атрымліваецца разнакаляровым? Усё гэта можна ўбачыць на свае вочы падчас экскурсіі. Гучыць займальна. Прапаную запланаваць такую экскурсію на бліжэйшы выхадны дзень. Ха, я не супраць. А якое яшчэ цікавае месца ў Беларусі можна наведаць? Касі, іх так шмат, што нават складана пералічыць. Узімку можам адправіцца ў Белавежскую пушчу і завітаць у госці да дзядулі Мароза. Ой, гэта абавязкова трэба запланаваць. Толькі бліжэй да новага году можна будзе ліст перадаць дзядулю асабіста ў рукі. Кася, а ты ўсё пра падарункі. Чаму адразу пра падарункі? Можа, я віншаванне збіраюся напісаць. Хопіць спрачацца, сябры. Лесік, яшчэ цікавыя маршруты падкажаш? Абавязкова. Усім аматарам прыроды абавязкова трэба здзейсніць падарожжа ў Бярэзінскі біясферны запаведнік. А тых, каму падабаецца ўсё таямнічае і чароўнае, чакае беларускі дзіцячы музей міфалогіі і лесу. Ого, аказваецца, зусім недалёка ад нас столькі ўсяго дзівоснага. І гэта далёка не ўсе цікавыя мясціны нашай краіны, якія варта наведаць. Можна ўсе выхадныя да самага лета распланаваць. І сумаваць не прыйдзецца. О, так і зробім. І вы, сябры, можаце знайсці для мяне і для сябе падыходзячы маршрут. Нават у сваім горадзе ці вёсцы упэўнены можна знайсці мясціны, якія вы яшчэ не наведвалі. Сябры, распрацуйце з бацькамі ці настаўнікамі маршруты выхаднога дня. А мы працягваем дабраранак і ўключаем для вас яшчэ адзін ранішні мультфільм. А зараз надышоў час развітвацца. Каб не спазніцца на заняткі ў садкі і школы. Вось, прыдумала! Нават у школу можна адправіцца новым маршрутам. Галоўнае не заблукаць і прыйсці своечасова. Так што лепш адкласці пошук новых маршрутаў на зваротны шлях. Жадаем усім цікавага і паспяховага дня. І абавязкова вясёлага. А зараз засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым дабраранку!